Паважаныя браты і сёстры, так як я ўжо ўспомніў ва ўступе, сёння мы перажываем другі дзень нашых рэкалекцый. Другі дзень гэтага вельмі важнага, я лічу, часу для кожнага з нас. Учора, так, кволі такога успамінаў такіх, мы затрымаліся над тым, менавіта над момантам, калі мы задумваемся, ці мы маем веру, якая гэтая вера. Ці мы любім Бога, ці Бог любіць нас. І нейкім чынам нам у гэтым дапамог першы Божы загад, які гучыць: «Не май іншых багоў, апроч мяне, кажа Пан». І ў арыгінале Бог больш так дасадна звяртаецца да чалавека і кажа: «Няхай паміж маім тварам і тваім нічога не будзе». І вось учора мы затрымоўваліся і адказвалі на гэта пытанне: ці ёсць штосьці паміж мной і Богам, вось гэтым тварам Божым і тварам маім? Ці умею я прыслухоўвацца да Бога? Бо праз гэта праяўляецца, альбо у гэтым і ёсць адказ на пытанне, ці веру я ў Бога, ці не? Адчуваю любоў Божую, ці не? І ўвогуле, ці я са свайго боку праяўляю давер да Пана Бога, ці таксама не? Сёння, калі мы уважліва слухалі у чытанні святога апостола Паўла да эфесцаў, ён дапамагае чалавеку, дапамагае кожнаму з нас разабрацца вось у тым, як мы павінны ставіцца да Пана Бога, што зрабіць, каб не згубіць веру, і што зрабіць, каб гэтае атрымаць Божае благаслаўленне. Бо калі мы гаворым пра, вось перажываем час посту, час адвенту, і мы заўсёды кажам так, што чуем: навяртайцеся, верце ў Евангелле, навяртайцеся, верце ў Евангелле, навяртайцеся, перажывайце навяртанне. А так насамрэч і не ведаем, што змяніць. І калі мы заглянем у Евангелію, то там ясна пра гэта напісана, што калі Езус Христос кажа, што выракайцеся граху, то это понятно. Але калі кажа навяртайцеся, то гэта кажа: змяняйце спосаб свайго мышлення. Пачынайце інакш думаць. У гэтым і ёсць вось сэнс навяртання. Калі хтосьці думае, напрыклад, пра салодкае, любіць салодкае, і пачынае думаць пра салодкае, пачынае ўспамінаць, дзе гэтая салодкая ляжыць, на якой паліцы, ці торцік у халадзільніку, то прыходзіць момант, што сёння яшчэ можна. Прыходзім і бяром. І таксама ёсць з грахом. Калі мы пачынаем думаць пра гэты грэх, то праз нейкі час нічога не здарыцца. Сёння ўжо апошні раз грашу. Ужо заўтра будзем. І таму Езус Христос кажа: змяняй спосаб свайго мышлення. Пераставай думаць пра гэта. І тады адбудзецца вось гэтае навяртанне, якога хіба што кожны з нас і хацеў бы. І святы Павел у пасланні да эфесцаў нам у гэтым дапамагае. Вось як перажыць гэтае навяртанне. І ён кажа: адзеньце на сябе зброю. І якую гэта зброю? Кажа: апраніцеся, падперажыце свае сцёгны праўдаю, апрануўшыся ў панцыр справядлівасці, абуўшы ногі ў гатовасць дабравесціць спакой, а разам з усім вазьміце шчыт веры, якім зможаце пагасіць усе распаленыя стрэлы злога, і шлем збаўлення вазьміце,
і меч духоўны, якім ёсць Божае Слова. Вось такія нейкія словы, на першы погляд, мілітарныя вельмі. Там шчытнікі трэба ўзяваць, меч, шлем, сандалі сур'ёзныя і як быццам бы ісці на гэту вайну са злым духам, са злом, з грахом, бо ў гэтым хіба што ёсць нейкі момант такога навяртання. Але святы Павел не заклікае нас, каб мы ішлі змагацца. Толькі ён кажа, вось гэта ўсё апраніце для самых сябе. Для самых сябе і ад самых сябе. Абвяшчаць, напрыклад, Божае Слова не камусьці, толькі сабе. І сёння мы затрымаемся над 3 вось гэтымі вопраткамі, а заўтра над наступнымі 3. І паспрабуем прыблізіць вось гэты момант нашага навяртання, тое, аб чым гаворыць святы Павел, што можа быць дапамогаю для нас у моманце такога нашага навяртання. І першае, на што звяртае увагу святы Павел, кажа, апраніцеся, падперажыцеся справядлівасцю. Вось, што такое справядлівасць? Кажа пра гэта Павел, святы Павел. Ён габрэй. Ён не меў разумення справядлівасці у разуменні такога рымляніна, у такім разуменні рымскага права. Бо што для нас справядлівасць? Мы сядаем у аўтобус, гарадскі транспарт, і плацім за білет. Гэта справядліва? Справядліва. І ўсё. А Павел святы інакш разумеў справядлівасць. Ён выходзіў з таго разумення тое, што нам паказвае Біблія. Напрыклад, Біблія нам кажа, хто справядлівы скажам так, у старым запавеце, ўжо, можна сказаць, ужо і ў новым. Святога Юзафа прадстаўляе Біблія, справядлівага. Кажа, справядлівы Юзаф, справядлівы чалавек. Паводле права, ён павінен быў выдаць найсвяцейшую панну Марыю на суд і каменаванне, бо яна была цяжарнай. Але ён гэтага не робіць. Чаму? Бо справядлівасць у старым запавеце гэта азначае, я раблю тое, што хоча Бог. Я думаю так, як думае Бог. І паводле права Юзаф павінен быў выдаць яе на суд. Але паводле справядлівасці ён не выдае яе на суд. Яна застаецца жыць. І сёння святы Павел нам кажа, падперажыцеся вось гэтай справядлівасцю. Пачніце думаць так, як думае Бог. Не паводле таго, усе так жывуць. Сёння такія умовы жыцця. Паспрабуйце жыць так, як гэтага хоча Бог. Некаторыя могуць сказаць, так адкуль я ведаю, чаго хоча Бог ад мяне? А вось менавіта ўчарайшая наша сустрэча. Першая вось гэта навука рэкалекцыйная. Паміж табой і Богам нічога не павінна быць, і толькі тады ты пачуеш, што да мяне сказаў Бог, чаго ён дамагаецца ад мяне. Такі прыклад, ён, па-першае, такі, можа, і з гумарам, але ўсё ж такі пра святую Тэрэсу ад дзіцятка Езус, як яна прысніла ў сваім сне, што бачыць Езуса Хрыста, і яму во сне кажа, што прабач мяне, што я сплю, калі прыходжу на адарацыю, вось як сёння у нас была паўгадзіны адарацыі, што я сплю, засыпаю. Яна і спавядалася з гэтага, і там і ў духоўных размовах пра гэта казала, і сніць Езуса Хрыста, і перапрашае, во сне перапрашае Езуса Хрыста. А Езус Хрыст кажа, Тэрэса, ты не перажывай, я вельмі цешуся, што ты спіш. Это святая Тэрэса кажа, але як, пане Езус, як ты цешышся? Я прыходжу, хачу з табой паразмаўляць і засыпаю, а ты кажаш, што я цешуся. Кажа, ведаеш што? Бо як ты засыпаеш,
то ты на працягу дня, вось менавіта гэтых 30 хвілін нічога не гаворыш. Вось паміж мной і Богам павінен быць час, калі я нічога не гавару яму. Толькі як святая, можа і святая, Марыя, сястра Лазара, прыйшла і села каля ног Езуса Хрыста і, напэўна, дзесьці, можа, запытала: «Пане Езу, то раскажы, як ты там жывеш? Што сёння было? Дзе з апосталамі выхадзілі? Каго аздараўлівалі? Ці маем гэты час?» Мы павінны мець гэты час, інакш не можам падперазацца гэтай справядлівасцю. Інакш толькі выключна будзем выконваць нейкае права. Права Божае, права дзяржаўнае. Памятаю, таксама такая гісторыя. Адзін чалавек, чыноўнік, і ў яго размова з простымі людзьмі. І ён, сапраўды, правы такі чалавек, сапраўды не парушаючы заканадаўства і так далей. І ён кажа: «Ведаеце што, а ўжо ў гадах чалавек. Кажа, я магу пахваліцца, што на працягу ўсяго свайго жыцця я ніколі не парушыў літары закона». І адна жанчына кажа: кажа, это понятно. А добрага што вы зрабілі? Вось хіба што ёсць сэнс у гэтым. Мы, можа, не парушаем, але ці сапраўды спаўняем гэтую волю Бога? Гэта вельмі важна, бо адсюль могуць брацца вось такія праблемы розныя ў сем'ях і не толькі, і з самым сабой. Другі момант, які закранае святы Павел у вось гэтым пасланні да эфесцаў, гэта кажа, што «Няхай ногі твае будуць у гатовасці абвяшчаць Евангелле супакою». Няхай ногі твае будуць у гатовасці абвяшчаць добрую навіну. І teraz увага. Самому сабе. Не камусьці, там, дачцэ, сыну, таце, маме, мужу, жонцы. Сабе. І ў чым справа? Справа ўся тым, хіба што, можа, прыкладам можа быць гісторыя караля Эзекія у Старым Запавеце. У прарока Ісаі мы пра яго можам прачытаць. Святы кароль, сапраўды вельмі добры чалавек, спагадлівы, вельмі многа зрабіў для Ізраіля, для габрэйскага народа. І вось аднойчы ён захварэў. Ніхто не ведаў, што гэта за хвароба. Паклікалі прарока Ісаю. Ісая прыйшоў, і гэты, прарок кажа: «Так а чого ти ляжиш?» Каже: «Ведаєш що, не магу я нічога зрабіць, мне цяжка, я хіба што паміраю, я перажываю некую дэпрэсію, я не магу нічога зрабіць». І пророк Ісая кажа: «Не перажывай, не памрэш, але зрабі парадак у сваім доме і будзеш жыць». І той, в смысле, парадак у сваім доме зрабіць. І ён, пачуўшы гэтыя словы, калі прарок Ісая адышоў, ён бярэ сваю супругу, жонку, спаўняе супружаскі абавязак і нараджаецца ім сын. І здавалася б, што гэта сцэна мае да слоў прарока Ісаі: «Зрабі парадак у сваім доме». А аказваецца, гэты кароль Эзекія дзесьці пачуў ад некага там варажбіта, што кажа: «Твой сын, якога ты народзіш, ён будзе такі авантюрыст. Ён паразвалюе тваё каралеўства, паразбівае ўсё, што толькі можна, толку з яго ввогуле не будзе. Гэта будзе дзебашыр і п'яніца». Так, можа, сучаснай мовай сказаўшы. І гэты кароль усё сваё жыццё баяўся нарадзіць сына. Можа, адсюль і ўзялася, можа, хвароба, вось гэтая, там, хіба што, можа, рак, які, сучаснай мовай кажучы. Бо мы дасканала ведаем, што на стрэсе
з'яўляюцца іншыя ўнутраныя хваробы, і рак таксама. І ён, можа, сядзеў у гэтай дэпрэсіі, паміраў. А прарок Ісая кажа: зрабі парадак у сваім доме і будзеш жыць. І ён пачынае разумець, які парадак. Трэба споўніць волю Божую. Добрая навіна. Сам сабе абвясці гэтую добрую навіну, зрабі тое, чаго хоча ад цябе Бог. Не тое, што ты прыдумаў, што я не нараджу сына, бо ён будзе такі, сякі, там будучыня будзе такая, гэта ты сваё зрабі. І будзеш жыць. І уявіце сабе, ён выжыў. Гэты кароль выжыў. Праходзіць нейкі час, і гэтае каралеўства з гэтым каралём Эзекіем трапляе у вайну з Асірыяй. Войска габрэйскае разбітае. Асірыя прыйшла да брамаў, да муру Єрусалема. У Єрусалеме няма войска. Яно ўсё разбітае. Там засталіся старыкі, жанчыны і дзеці. І выходзіць насустрач вось гэтай старасту, ці там камусьці, хто там быў на гэтых мурах Єрусалема, выходзіць Рапсан, кароль і вось гэты палкаводзец асірыйскага войска, і кажа: «Если не адчыніце дзвярэй горада, то раніцай мы туды увойдзем і вязняў браць не будзем. Усіх выражам». Войска было, пару дзесяткаў тысяч. Прыходзіць да гэтага караля Эзекія і кажуць: што нам рабіць? Як нам бараніцца? Той кажа: што вы мне пытаеце? Ёсць прарок, у яго і пытайце. Пашлі да пророка Ісаія, той кажа: не дурыце мне галавы, лягайце спаць. Я не ведаю, Біблія кажа, што ўсе пашлі спаць. Я не пашоў бы спаць. Нешта думаў бы, што тут зрабіць, куды можа ўцякаць, куды хавацца, як людзей ратаваць. Но яны спакойна пашлі спаць. Раніцай, калі яны абудзіліся, уявіце сабе, усё гэта войска ляжала трупам. Ноччу сышла некая хвароба, нейкі вірус. Не ведаю, можа, чым панаядаліся яны. Непанятна. Адзіны астаўся жыць гэты Рапсан. Пайшоў у Асірыю да сябе, там яго сыны забілі. Так закончылася вось. Калі Бог з табой, то здавалася б сітуацыя, якая немагчымая, яна робіцца магчымай. А вяртаючыся яшчэ да тога мірапарадку, калі так можна сказаць, чаму прарок яму сказаў: зрабі парадак у сваім доме і будзеш жыць? І ён зразумеў, што за парадак трэба зрабіць. Зрабіць трэба тое, што яму належыць, нарадзіць патомства. Каб ён не нарадзіў свайго сына, які, як добрым ведам, называецца Манассес, сапраўды ён разваліў усё каралеўства. Всё паразваліваў. І сам згінуў, хіба разарваны сабакамі, даслоўна. Каб Манассес не нарадзіў сына, сын Манассеса не нарадзіў сына, той сын яшчэ сына, той сын яшчэ сына, і так праз пакаленні, то не нарадзілася б найсвяцейшая Панна Марыя, бо яна з гэтага пакалення. Так Бог дзейнічае. Ён хоча, каб мы зрабілі тое, што да нас належыць. Ён не будзе адказваць за свайго сына, і сын не будзе адказваць альбо не будзе выкарыстоўваць заслугі свайго таты. Але у плане Божым ёсць тое, каб мы зрабілі тое, што да нас належыць. Але ізноў вось гэта пытанне, так а што да нас належыць? Ізноў гэты адказ: а што паміж Божым тварам і тваім? Ці ёсць гэты момант размовы, цішыні? Паводле вось гэтай мы жывём справядлівасці рымскай ці справядлівасці габрэйскай? У такім значэнні я раблю тое, што хоча Бог, думаю так, як хоча Бог, як думае Бог. І таму сёння святы Павел кажа: ногі свае заўсёды трымайце ў гатовасці абвяшчаць Евангелле супакою сабе
і справядлівасці, паводле справядлівасці жывіце для сябе, не для іншага. Мы часта прыходзім і вучым, як жыць нашых мужа, жонку, дзяцей, бацькоў, там, суседзей, знаёмых. Павел кажа, начинаем з сябе, ад сябе. І трэцяя вопратка, трэці даспех, калі так можна сказаць, пра які гаворыць святы Павел, гэта, кажа, падперажыцеся праўдай. Падперажыцеся праўдай. Возьми вось гэты панцыр справядлівасці, праўды. І тут, калі так можна параўнаць, хіба што можна параўнаць, прыходзіць нам на дапамогу вось гэтая прыпавесць 5 мудрых жанчын і 5 глупых. Калі мы гаворым пра вось гэтую праўду, гісторыя гэтых жанчын такая, што прыйшлі на вяселле, чакалі на маладога, і як потым аказалася, што калі ноччу нейкі там быў, хтосьці пачаў крычаць, што ўжо вось набліжаецца малады, уставайце, усе падняліся, схапіліся, но і аказалася, што 5 жанчын мелі аліву і пазалівалі ў гэтыя свае лямпы, а наступных 5 іх сябровак не мелі з сабой. Яны просяць, дайце нам, памажыце, а те кажуць, не, і вам не хваціць, і нам не хваціць, ідзіце купіце ў тых, хто прадае. І яны пайшлі вось купіць гэтую аліву. Што гэта такое? Па-першае, гэта не пра жанчын мова, каб жанчыны не абразіліся, бо некаторыя падумаюць, што то чаму не мужчына, што не найдзецца 5 глупых мужчын, 5 мудрых? Найдзецца, і больш, чым 5, і мудрых, і глупых. Біблія, калі вось у гэтым выпадку, калі гаворыць пра жанчын, мае на ўвазе душы. Душы. 5 душаў мудрых, 5 глупых. І вось калі святы Павел кажа, каб падперажыцеся праўдай, то вось менавіта гэты прыклад хіба што найбольш паказвае нам, што трэба зрабіць. Яны пашлі, каб заправіць свае лямпы, і Біблія кажа, чым яны запраўлялі. Грэцкі пераклад кажа, пашлі купіць космео. Асацыруем космео з чым? Не з космосам, з касметыкай. Для чаго касметыка патрэбная? Каб нешта паправіць. Каб нешта паправіць, каб выглядаць лепш, чым на самой справе я ёсць. Павел кажа, падперажыся праўдай. А мы, конечно, ў праўдзе стаём, але ўсё ж такі трэба нешта паправіць. Я заўсёды ў сучасным свеце, зараз, каб мне прыйшлося, можа, жаніцца, то я задумываўся б, як насамрэч выбраць дзяўчыну, бо сёння столькі гэтых касметычных салонаў, што пасля гэтых аперацый невядома, каго ты бераш замуж, ці на кім ты жэнішся. Вроде здаецца прыгожая, але насамрэч можа аказацца, што не зусім гэта так. І вось Біблія паказвае таксама, што душы некаторыя пашлі паправіцца, каб быць лепшымі, чым насамрэч яны ёсць. І уяўляеце сабе, прыходзіць малады, надыходзіць, і душы, якія там былі, кажа, заходзьце. Гэтыя прыходзяць, стукаюцца ў дзверы, і таксама, як учора, мы прыклад Езуса Хрыста, кажа, мы ў тваё імя лячылі, выганялі злых духаў, і што Езус Хрыстос сказаў гэтым мужчынам? Я вас не ведаю. І сёння вось у гэтай Евангеліі, у гэтым прыкладзе пра мудрыя і глупыя душы, гэты малады, не знаю, там у глазок, ці куды ён там паглядзеў, і кажа, як пабачыў, як яны намаляваліся, кажа, я вас не пазнаю, вы хто? Не ведаю, не упушчу вас. Мы стараемся ў сваім жыцці
А Павел кажа, не старайцеся быць лепшымі, чым на самой справе мы ёсць. Неаднойчы з мужчынамі, калі так дзесь у такой размове, калі канфліктныя сітуацыі дзесьці ў сем'ях, некаторыя кажуць, ксёндз, ну я не магу ўсяго расказаць сваёй жонцы. Каб ёй усё расказаў бы, то она мяне кінула б. Я кажу, то значыць, яна цябе не любіць. Бо яна любіць не таго, які ты ёсць, а таго, які ты хочаш быць, і вобраз намаляваў свой там у яе вачах. Это тое самае, што не ведаю, хтосьці глядзіць мяне у Ютубе, там сочыць за мной у Ютубе. Ну неплохі вроде ксёндз. Я думаю, каб пажылі б са мной месяц, сказалі б, а ну яго за тым ксяндзом. Бо вы любіце вобраз. Ну, спадабаўся вам вобраз, не я. Вось тут ёсць такі момант. Мы часамі рысуем вобраз перад Богом, каб не выглядаць найгорш. Напрыклад, у канфесіянале некаторыя так, не то што скардзяцца, але кажуць, ксёндз, як это ёсць? Кажа, ну вось прыходжу, ну і, напрыклад, нейкі грэх зрабіў там, ну не ведаю, там 6 разоў. І я стаю каля канфесіянала і так зрабіў 6 разоў, скажу 5. А чаму не 6? Ну бо 5 это лепей, чым 6. І такое разуменне, што як быццам бы Бог кажа, не, ну 5 разоў, то яшчэ, ну куды ні шло, але ўжо 6? Такое адчуванне, што Бог пацірае зараз сазнанне ад таго, што мы зрабілі 6 разоў, які не выканалі Божы загад. Не пацірае сазнанне. Это наша псіхіка. Мы хочам быць лепшымі, чым насамрэч ёсць. І гэтыя душы, калі прыйшлі, размаляваўшыся так, як ужо там ім здавалася, што этот, Бог іх не пазнаў, кажа, не знаю вас. Святы Григорый з Нысы вельмі цікава інтэрпрэтаваў гэты фрагмент, кажа, он кажа, мне чамусьці здаецца, што яны глупыя не потому, што там куды-то пашлі, а таму, што насамрэч глупыя. Бо каб Бог убачыў гэтых 5, ну, прыгожых, ну і гэтых, ну, не вельмі, паглядзеў бы на іх, кажа, паглядзеў бы, сказаў бы, пашлі. І забраў бы іх гэтых 5. Але кажа, не, яны ж пашлі яшчэ выкарыстаць вось гэты момант космео, падправіць троху там тое-сёе. Ці не так ёсць у нашых адносінах з Панам Богом? Ці сапраўды мы ў праўдзе становімся такімі, якімі мы ёсць? Вот тут ёсць пытанне. І калі уваходзіць гэтая такая, здавалася, пазітыўная неправда. Вот некая пазітыўная неправда. Ёсць такое, часамі некаторыя кажуць, як кажуць некаторыя, заздросціць белай зайздрасцю, да? Хтосьці чорнай, а хтосьці яшчэ і белай. Нема такога, каб мы разумелі. Ёсць альбо ёсць зайздрасць, альбо яе нема. Так само і такая вось абманулі ва імя добра. І такі прыклад хіба што будзе найпрыгажэйшы, гэта зноў Біблія, першая старонка Бібліі, дзе злы дух прыходзіць да Евы і кажа ёй, ці праўда, злы дух кажа, ці гэта праўда, што Бог вам сказаў не есці нейкіх тут пладоў і так далей, і так далей. А Ева кажа, не, неправда. Бог нам дазволіў есць толькі з аднаго дрэва нельга есць пладоў. А і яшчэ і дакранацца да гэтага дрэва нельга. Нідзе нема там пра дакранацца. Там проста есць нельга. Але Ева, каб паказаць, што яна сапраўды вось выконвае волю Божую, то сказала, што і есць нельга, і дакранацца нельга. А гэта неправда. І гэта ўжо неправда. І калі мы зрабілі невялікую шчыліну, злы дух пачаў уваходзіць. Ну раз так, то слухай, ну бо ведаеш, бо гэта так, а гэта вось з того боку, гэта з того краю. І пачалося, і мы ведаем, чым закончылася. Гэта не я, гэта ён, а гэта таксама не я, гэта бо ён. Вуж змей уже не меў на каго зваліць, ну то засталося, што ён вінаваты. А каб там было б яшчэ ў раі яшчэ какой-то звярок, то яшчэ на каго-то яшчэ звярнулі б, што это той вінават. У праўдзе. Святы Павел кажа, станьце ў праўдзе. І таму споведь, і таму Бог не сказаў, што Бог не мог бы
Рэальна, ён не мог бы сказаць, што прыйдзіце да мяне, я вам усё прабачу? Ён кажа, вы прабачце ім. Прабачыце, будзе і там прабачана. Не прабачыце, і там не будзе прабачана. Бог ведаў, што робіць, бо калі мы становімся перад чалавекам, рэальна нам цяжка вызнаць праўду. Але гэта змушае нас, каб мы сябе убачылі, якія мы ёсць. Бо калі нас ніхто не бачыць, то мы не выкарыстоўваем космео. Выкарыстоўвае хто-небудзь космео? Як ніхто нікога не бачыць? Не. Толькі тады, кажа, як мяне людзі будуць видець. І вось тут Бог нас заклікае, каб мы вызналі вось гэту, стараліся вызнаць гэтую праўду. Бо толькі тады можа адбыцца адпушчэнне граху, калі я станаўлюся ў праўдзе. Гэта вельмі важны момант. І сёння, хіба што мы закончым вось на гэтых трох такіх вопратках, дзе Бог кажа, падперажыся праўдай, вазьмі панцыр справядлівасці, і з другога боку кажа, абуй ногі, каб быць гатовымі абвяшчаць добрую навіну для сябе. Падперажыся праўдай для самога сябе. Панцыр справядлівасці адзень для самога сябе. І старайся абвясціць добрую навіну таксама самаму сабе. Вось гэтыя моманты няхай сёння будуць такой хвілінкай задумы над гэтым такім вялікім разуменнем нашага навяртання. Бо мы ўсё часамі нешта хочам змяніць сваё жыццё, чи як гаворым пра навяртайцеся, то нешта ўсё хочам ламаць, крушыць, вырываць, перасейваць, перапахіваць. Усё пакіньце, там усё нармальна. Калі прымем вось гэтыя моманты, пра якія гаворыць Біблія, то акажацца, нічога не трэба ламаць. Толькі мы памяняем спосаб свайго мышлення, і тое, што здавалася б, мы не маглі пазбегнуць, яно перастане існаваць у нашым жыцці. Тое, што мы ўсё жыццё займаліся бліжнімі нашымі, кажацца, што змарнавалі столькі часу, бо дастаткова было заняцца сабой. Сёння псіхолагі кажуць, займіся сваім ростам. А каму цікава, цябе дагоняць. Займіся сваёй святасцю. Если будзе цікава ў сям'і, цябе дагоняць. І прыйдуць, запытаюць, мама, тата, брат, сястра, як ты это робіш? А давай разам. Жадаю, каб сёння мы над 3 вось гэтымі вопраткамі падумалі, а заўтра запрашаю, каб паразмаўляць пра наступныя 3. І на гэтым хіба што закончым нашыя рэкалекцыі і нашыя рэкалекцыйныя разважанні, але это заўтра. Амен.